вітаю вас на сваім канале. Сёння 25 снежня, каталіцкае Раство, і з гэтай нагоды я вырашыла падзяліцца з вами сваімі самымі любімымі навагоднімі каляднымі фільмамі, якія заўсёды падымаюць мне святочны настрой і дапамагаюць стварыць тую самую атмасферу казкі, якую ўсе мы адчувалі ў дзяцінстве. Таму, калі вам цікава гэтая тэма, то працягвайце глядзець далей. Я вырашыла скласці асабісты топ, і у яго трапіла 10 фільмаў. Але я пастаралася не ўключаць у яго такія папулярныя фільмы, як «Гаррі Поттер», «Адзін дома» ці «Рэальная любоў», бо гэтыя фільмы і так усе пераглядаюць перад святамі, і я думаю, будзе цікава даведацца пра штосьці новае. На 10-м месцы апынуўся фільм «Прывітанне сям'і». Я не магу сказаць, што гэта мой любімы фільм, але чамусьці кожны год я яго пераглядаю і, напэўна, яшчэ шмат разоў буду пераглядаць. Новы год, каляды — гэта сямейныя святы, а ў гэтым фільме дух сям'і адчуваецца на ўсе 100%. У цэнтры сюжэта сям'я, ужо не маладыя бацькі, дзеці раз'ехаліся, пабудавалі свае сем'і, але на каляды ўсе збіраюцца ў бацькоўскім доме, каб адзначыць свята разам. Вось адзін з сыноў прывозіць пазнаёміць сваю дзяўчыну з сям'ёй. Высвятляецца, што гэтая дзяўчына ўвогуле не падобная ні на кого з астатніх членаў сям'і. Паміж імі, канешне, складваюцца не вельмі добрыя адносіны. Вельмі цікава назіраць за тым, як гэтая сітуацыя змяняе адносіны паміж закаханымі, як увогуле кожны з іх ставіцца да гэтай дзяўчыны. Пра фінал я ўвогуле маўчу, таму што трэба глядзець, каб зразумець, што ўвогуле там адбылося. На 9-е месца вырашыла змясціць мультфільм «Грынч». Я думаю, што сюжэт нагадваць не трэба, усе і так ведаюць гісторыю пра злога зялёнага чалавечка, які вырашыў скрасці Раство, скрасці падарункі, ілюмінацыю, елкі. Вельмі добра перад калядамі, перад Новым годам проста паглядзець гэтую гісторыю, усміхнуцца. Ёсць кранальныя моманты, вельмі раю перагледзець. На 8-м месцы апынуўся фільм якраз пад Раство. Фільм не самы папулярны, не думаю, што шмат хто пра яго чуў, але мне вельмі падабаецца менавіта сваёй прастатой, дабрынёй. Гледзячы на гэта, у ім закладзены вельмі важны сэнс. Галоўная гераіня стаіць перад важным выбарам, які поўнасцю зменіць яе жыццё. Пад каляды здараецца цуд, у яе з'яўляецца магчымасць патрапіць у будучыню і паглядзець, як склалася яе жыццё. І вельмі цікава назіраць за тым, як падчас гэтай вандроўкі ў будучыню яна разумее, што насамрэч для яе было важна, а пра што можна было нават не клапаціцца. На 7-м месцы апынулася трылогія «Прынц на Раство». Досыць цікавая гісторыя пра журналістку, якая падманам патрапіла ў каралеўства, каб выведаць цікавыя звесткі пра жыццё прынца, які плануе стаць каралём. Падчас журналісцкага расследавання яна збліжаецца з каралеўскай сям'ёй, ёй становіцца ўжо не так проста выконваць сваю працу. Ён досыць наіўны, просты, але мне падаецца якраз тое, што трэба перад святамі. На 6-м месцы фільм «Прынцэса на Раство». Гэты фільм я калісьці выпадкова ўбачыла па тэлевізары і вельмі доўгі час не магла яго знайсці, таму што запамятавала назву. І вось толькі ў мінулым годзе я яго нарэшце знайшла і з задавальненнем пераглядзела. Цудоўная казка, пра такую гісторыю, напэўна, марыла кожная дзяўчына ў дзяцінстве. Ён крыху падобны па сюжэце на мінулы фільм «Прынц на Раство». Напэўна, больш просты, больш наіўны, і тым ён, мне падаецца, больш казачным. На 5-м месцы фільм «Калядныя хронікі», абедзве часткі. Вельмі падабаецца гэтая гісторыя. Фільмы крыху дзіцячыя, але вельмі пазітыўныя, смешныя і чароўныя. Гэта такая сапраўдная гісторыя пра Санта-Клауса, пра аленей, пра паўночны полюс, але ў такім сучасным абрамленні. Калі яшчэ не глядзелі, то раю. На 4-м месцы фільм «12 калядных жаданняў». Цікавая гісторыя пра тое, як дзяўчыне спатрэбілася 12 дзён, каб зразумець, чаго яна хоча ад жыцця, ад сябе і ад людзей, якія знаходзяцца вакол яе. Пад каляду яе з'явілася унікальная магчымасць пражыць гэты дзень 12 разоў. Вельмі цікава назіраць за тым, як кожную раніцу прачынаючыся, яна
па-новаму ўспрымае гэты свет, гэты дзень і вельмі шмат што разумее пра саму сябе. На трэцім месцы фільм «Інтуіцыя». Я думаю, шмат хто яго глядзеў, шмат каму ён знаёмы. Фільм пра магію лёса. Пасля яго рэальна пачынаеш верыць у тое, што ўсё ў гэтым жыцці вызначана. Насамрэч разумееш, што як бы ты не стараўся, тваё ўсё роўна цябе знойдзе. На другое месца я змясціла фільм «Чатыры раства». Гэта класная камедыя пра тое, як хлопец з дзяўчынай, якія ўжо доўгі час не стасаваліся са сваімі сем'ямі, былі вымушаныя правесці з імі раство. І так як бацькі ў абодвух разведзеныя, ім прыйшлося правесці ажно 4 раства са сваімі блізкімі. Гэты фільм вельмі раю паглядзець тым, хто знаходзіцца ў доўгіх стасунках з маладым чалавекам ці з дзяўчынай, таму што там падымаюцца такія важныя даволі тэмы, якія вельмі важна абмеркаваць. І першае месца ў маім топе займае фільм «Адпачынак па абмене». Я яго люблю ўсім сэрцам, пераглядаю не толькі перад раством ці Новым годам, а яшчэ і пасярод года некалькі разоў. Ён дапамагае верыць у тое, што калі ты думаеш, што гэта канец, гэта з'яўляецца толькі пачаткам новай гісторыі. Галоўныя гераіні, дзяўчыны, абедзве знаходзяцца ў цяжкіх сітуацыях жыццёвых, нейкім чынам дапамагаюць адна адной вельмі крута змяніць сваё жыццё. А якім менавіта чынам глядзіце ў фільме. Я думаю, што калі знойдзецца той чалавек, які не глядзеў гэты цудоўны фільм, яму абавязкова спадабаецца. Шчыра дзякую за прагляд. Гэта былі мае любімыя навагоднія калядныя фільмы. Калі вам спадабалася, калі ласка, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и оставляйте в комментариях свои любимые фильмы ці мультфильмы, якія вы раіце паглядзець перад навагоднімі святамі. Всем пока!